Калі вопыт і якасць матэрыялаў цалкам апраўдваюць рэгаліі. Рэдактар Дмітрий Чарняўскі двойчы пераможца галоўнага нацыянальнага конкурсу друкаваных і сеткавых СМІ «Залатая літара» і адзін з самых тытулаваных журналістаў вобласці. За амаль 16 гадоў працы ў газеце рэалізаваў мноства праектаў, прысвечаных вялікай айчыннай. Зараз працуе над новым, заснаваным на вывучэнні архіваў і рэстаўрацыі векавых фотаздымкаў. Праект «Гомельская арбіта» аб людзях, чые лёсы непарыўна звязаны з нашым краем, яго гісторыяй і культурай. Среди таких личностей Артур Соломонович Миляев, это, можно сказать, первый журналист нашего города, который основал в 1911 году газету «Гомельская копейка». В частности, он публиковал первые сведения о футболе именно в этой газете. Тем самым это доказывает, что именно в Гомеле в 1910 году была создана первая гимназическая футбольная команда. Благодаря проекту «Гомельская орбита» гомельчане смогли познакомиться в более таком расширенном формате с личностью Ирины Паскевич. Баявое звяно рэдакцыі ад 22 до 70 гадоў. У журналістаў і фотакарэспандэнтаў гомельскіх ведамасцей няма бар'ера пакаленняў. Кожны працуе над агульнай справай і на рэзультат. Публікаваць сабраную інфармацыю аператыўна праз інтэрнэт-сайт дапамагае Аліна Канопліч. Маладая чытачка прыйшла ў газету год тому, змяніўшы амплуа психолога на журналиста. На каком-то мероприятии увидела журналистов, их работу. Мне показалось это интересным, я решила попробовать. Думаю, что гомельчане ценят гомельские ведомости за правду в первую очередь, за качество написанного материала, потому что я знаю, что действительно сотрудники подходят к этому очень ответственно и очень интересно читать. Я вот и как работник сама, и как читатель, мне самой порой очень интересно прочитать, что у нас выходит. Ад эканомікі да спорту. Газета выходзіць тройчы на тыдзень. Дзякуючы згуртаванай камандзе прафесіяналаў, чытач даведваецца пра цікавыя факты і падзеі, якія адбываюцца ў горадзе. Штодня на сеткавым рэсурсе больш за 30 публікацый, павышаюць ахопы і ў сацсетках. Всяго на Гомельшчыне працуюць 24 друкаваныя выданні. Агульны тыраж звыш 145 тысяч экземпляраў. Як адзначыў у сваім віншаванні кіраўнік рэгіёна Іван Крупко, сродкі масавай інфармацыі інтэгруюць у працу лічбу ад чат-ботаў да нейрасетак, але прагрэс не перашкаджае захоўваць асноўныя каштоўнасці журналістыкі. Гэта адкрытасць, дакладнасць і сумленнае служэнне праўдзе.